папоротник цвіце одну ноч. Это надо прыгледзець. Кажуць, кветка гэная ярка асвечаная, настолькі яркая, што на яе немагчыма паглядзець. Падруга моя казала: «Во, сёння я паглядзела, як цвіце папоротник. Кажа, вот эту одну толькі ноч ён цвіце». Дык і мы хадзілі папараць кветку шукалі, нас 3 дзёўкі было ў доме. Ну і пайдзем у лес, вечар ужо цямнеецца, а радам наш лес. Ну, кажам, пайдзем пашукаем, трэба ж, праўда, ёсць гэтая папараць кветка. Ну, ніколі не знайшлі, колькі раз хадзілі. Былі і тыя, хто знайшоў выпадкова. Адзін чалавек згубіў вала ў лесе і пайшоў на купальскую ноч шукаць. Шукаў і заснуў у папараці, расказвала баба Марыя са Стадоліч з Гомельскай вобласці. Прачнуўся, а яму посталы прычапілася папараць кветка. І ён раніцай пачаў разумець мову птушок, дрэў, звяроў і знайшоў валы. Прыйшоў дамоў, разуўся і ўсё прапала. Вось за што я люблю беларускую міфалогію. Абсалютнае веданне сусвету можна страціць, таму што ты разуўся. Гэта вельмі беларускі паварот сюжэту. У нашым фальклоры цуд амаль ніколі не губляецца проста так, а толькі калі нешта парушыш. Вітаю нашых слухачоў, вы слухаеце падкаст зялёнага партала. Сёння мы пагаворым аб тым, адкуль браліся купальскія легенды і ці ўсе яны тлумачацца навукай. Гэты сезон падкастаў выходзіць пад кодавай назвай пра міфалогію і экалогію. Хоць, канешне, ён не зусім пра міфалогію, а хутчэй пра тое, як людзі традыцыйна разумеюць прыроду і як прырода паказвае сваю неаспрэчную волю. З вамі Ганна Волынец і Алена Вахрамеева. У мінулых выпусках, нагадаем, мы разбіраліся, ці водзіцца ў Беларусі русалачка Арыэль, напраўда не, і дзе знаходзяць сапраўднае каханне радзівілаўскія суслікі. Націснуць і паслухаць минулыя выпускі можна ў правым кутку відэа. А сёння пра ноч, калі агні набываюць містычны сэнс, шэпчуцца дрэвы і здаецца, што нешта ў свеце крыху зрушылася. Я б сказала інакш. У большасці купальскіх цудаў, калі капнуць глыбей, вельмі зямныя карані. Вось як апісваецца купальня ў 5-томным тураўскім слоўніку традыцыйнай лексікі, выдадзеным з 1982 па 1987 год Інстытутам мовазнаўства Акадэміі навук Беларусі. Купайла, купала. Вялікі касцёр, разведзены на поле у лесе, у тым ліку і святочны касцёр на купалле. Усё старэ неслі на купайло, вёска Семігосцічы. От было купайло, як назбіраем атопкаў, да запалім вёска Луткі. Купала робяць, збяруць атопкі, ды паляць, ды скачуць крусь, огонь. До жаб паляць, вёска Цераблічай. Цяпер купала, заўтра Іван, чорт кідае ведзьму через баркан з песняй Луткі. Круціць купала, круціць палкай з факелам. Дзеці круцяць купала, вёска Цераблічай. Ёсць павер'е, што недапаленыя на купальным кастры атопкі трэба класці на грады, дзе пасеяныя агуркі, каб яны ўрадзілі. Жаб кідалі ў купальны касцёр, бо раней лічылі, што гэта ведзьмы. Калі вы святкавалі купальня, то ведаеце, гэтае адчуванне сонца пачынае ўсходзіць сярод ночы. А пах вакол вельмі густы, бо прырода на піку сваёй моцы. Усё жывое, асабліва расліны, нібыта напітваюцца гэтай сілай. Калі спрасціць, гэта летняе сонцастаянне. Вельмі дакладны момант года, асабліва ў земляробчай парадыгме. Расліны ўжо падраслі і ўваходзяць у цвет, і ў гэты час завязваецца будучы ўраджай.
І гэта не проста прыгожы момант у календары, а згодна з традыцыйнай культурай сярэдзіны лета. Час, калі прырода ўжо показала, што выжыла пасля вясны. Так, таму людзі асабліва уважліва назіралі, што квітнее, дзе больш расы, як пахнуць лугі, ці ёсць насякомыя. Гэта ўжо амаль палявы маніторынг, толькі без навуковай тэрміналогіі. Скажы мне, Лена, якое купальне ў тваім жыцці табе запомнілася найбольш? Ты ведаеш, калі шчыра сказаць, я тоді не магу згадаць у Беларусі, каб асабліва часта я была менавіта на купальні. Але я была на купальні каля Віслы. І гэта было сапраўднае купальне з агнём, з вянкамі, і па вадзе пускалі, і ў народных строях. Просто вельмі-вельмі было файна. Так, мне здаецца, што ў Беларусі неяк не паўсюль яго святкуюць, што, канешне, мяне здзіўляе, бо я яго святкавала. Якое табе больш запомнілася? Я люблю народныя святкаванні, таму што, ну, вот без этой сцэны з папсой. Карацей, мы з 19 гадзіны, ну, нейкі з гадоў, з 19 гадзіны збіралі кветкі на вянкі, рыхтаваліся там. І вельмі запамінаецца, колькі, насамрэч, у гэты час на лугах дзікіх кветак. У горадзе ты бачыш, ну, газоны і 3 маргарыткі, а вось такога, як на дзікім лузе, такога ў горадзе проста няма. Ты не уяўляеш? Ну, не, здаецца, уяўляю, бо васількі, рута, папараць. Дарэчы, у вянок не клалі, што патрапіла. Расліны выбіралі па паху, па трываласці і нават па тым, як доўга яны не вянуць. І частка лекавыя расліны таксама. А самі травы скупалі, а потым выкарыстоўвалі як лекі, як абярэгі. І гэта зафіксавана ў этнаграфіі, дарэчы. І ў гэтым ёсць логіка, калі збіраць, што браць, як выкарыстоўваць. Гэта вось такая, таксама адзначаецца логіка. Чэрвень – час, калі прырода на піку сваёй сілы. Цвітуць шабор, мацярушка, светаяннік, рамонак. Пачынае квітнець палын. І не выпадкова многія з гэтых раслін у народзе лічыліся не проста лекавымі, а моцнымі менавіта ў купальскі час. Таму на купалле збіралі так званыя светаянскія зёлкі, сушылі іх, захоўвалі на ўвесь год, выкарыстоўвалі і для лекавання, і для абароны дома. Дарэчы, у купальскую ноч збіралі не толькі кветкі. Захоўвалі таксама галіны, асіны, крапіву, палын, лапух, чартапалох. Такія зялёныя абярэгі. Імі затыкалі шчыліны ў хлявах, клалі на парог, вешалі на вароты, верылі, што гэты абаронец жывёлаў ад ведзьмакоў, якія ў гэтую ноч нібыта маглі адабраць у кароў малако. Асабліва моцна лічылася крапіва. Яна павінна была літаральна абпаліць нячыстую сілу, а палын, паводле павер'я, сваім пахам адпужваў не толькі ведзьмакоў, але нават русалак. Ну, вот я казала, у купальскую ноч травы магутная штука. Ну, як же без цуда нікуды. У табе я не сумнявалася. Ну, Алена, ну на што тады такая жыць? У гэту ноч шукаюць кветку папараці. Ідэя даволі простая. Калі сонца дае максімум сілы ў дзень, то уночы павінна з'явіцца нешта, што гэтую сілу ўвесь дзень збірала. Ну-ну. Ну вот што ну-ну. Вот калі я была малая, я памятаю, што ў нейкую летнюю ноч бачыла каля возера вот такую маленькую ружовую ягаду. І яна потым схавалася, і я потым ніколі яе болей не знайшла. Вось, а ты не верыш у цуды. А ты верыш. Ты ж дзіцём была. Ай, што з табой гаварыць? Вот ведаеш, можна разумна гаварыць, што гэта не навукова, але па большым рахунку чалавек не можа не самападванвацца. І кожны сам выбірае, у чым менавіта. Таму чаму бы не? Верыць у ягады не горшая вера. Гэта, ну, праўда, трошку ружовых поні, ружовых ягад. Ну, можа, робіць жыццё лепш, сапраўды, маеш рацыю. Дарэчы, пісьменнік Ян Баршэўскі ў сваёй кнізе «Шляхціц завальня» пісаў пра нейкія такія цуды. Да якія такія цуды? Што ён пісаў? Я вот, дарэчы, менавіта ў тым узросце чытала. Ну, ён жа, згадай, пра траву росечку, которая ратавала не ад хваробаў, а ад чараў, і расла на балоце, а раса на ёй ніколі не сохла. Ну, так, пачакай. Да, вось яно, слухай. Так, Баршэўскі піша гэта і спасылаецца на слоўнік Насовіча. І кажа, яе, гэта значыць росечкі, адметнасць
па словах простага люду, заключаецца ў тым, што пакуль на ёй ёсць раса, то яе можна знайсці. А як толькі раса прападзе, то расліна хаваецца ў зямлю і адшукаць яе немагчыма. Расічка мае прыемны пах і ўжываецца як лекавая зёлка. І самае прыгожае, росечка не толькі існуе, яна яшчэ і драпежная. Маленькая балотная расліна, якая ловіць насякомых. Так што, калі шчыра, для чарадзейнай рэпутацыі у яе былі ўсе шансы. Во, я ж казала. Вот я казала, і калі нешта есть жыўцом камароў, то я ўжо гэтай расліне б не давярала. Але глядзі, ну атрымліваецца, эта кветачка існавала, пра якую я гавару. Ну так. Ёсць рэчы, для пошуку которых ліхтарык не трэба і нават будзе замінаць, таму што некаторыя рэчы свецяцца самі. Ой, мне ўжо трошкі страшна і за слухачоў нашых таксама. Але я здагадваюся, пра што ты. Пра папараць кветку, так? Так. Яе сапраўды шукалі менавіта ў такую самую кароткую ноч у годзе стагоддзямі. І калі яе шукаць, калі падумаць, то толькі ў гэты дзень, бо папараць-то не квітнее. Кажуць, хто яе знаходзіў, пачынаў разумець мову звяроў і бачыць схаваныя скарбы. Вот як той мужик, который зняў боты і перастаў разумець. Але кветак ніхто ніколі не бачыў, так, бо папараць размнажаецца спорамі. А калі ты жыў некалькі стагоддзяў таму без падручніка па батаніцы, пытанні, мякка кажучы, узнікаюць. Ну, яна-то, канешне, спорамі, але нешта ж людзі знаходзілі, правільна? Ось сур'ёзна. Вось купальская ноч. Ты, значыць, ідзеш праз лес. Цёмна, ціха, і раптам недзе ў траве агеньчык. Яшчэ адзін. І вось ты яе бачыш? І што далей? У светлячкоў у Беларусі сапраўды ёсць усё, каб падмануць чалавечае вока. Самкі аднаго з самых вядомых відаў, лямперіс нагцелюка, амаль не лётаюць, сядзяць нізка ў траве і свецяцца зялёным, быццам маленькі агеньчык проста вісіць над зямлёй. І, што яшчэ больш падозрана, у некаторых відаў свецяцца толькі самкі. Так яны шукаюць партнёраў. У Беларусі жывуць толькі 3 віды светлячкоў. Лямперіс нагцелюка, лямпрагіза сплендудзідуля і фосфенус гіміптерус. Прычым 2 апошнія вядомыя пераважна ў Белавежскай пушчы. Важны факт, пакуль яны не занесены ў чырвоную кнігу, іх святло не магія, а біяхімія. У спецыяльных органах, якія называюцца фотафоры, адбываецца рэакцыя. Рэчыва люциферин злучаецца з кіслародам. Фермент люцифераза запускае працэс і узнікае такое халоднае святло. Светлячкі, між іншым, выглядаюць даволі падазрона. І цалкам легальна падазрона. Ну, вось глядзі, ты абяцаніш мой папараць кветку. Ты хочаш сказаць, што нашыя продкі стагоддзямі блыталі жукоў і кветкі? Ці, можа, самі выдумалі проста, каб моладзь мела легальную нагоду хадзіць уначы па лясах. Бо, папраўдзе, светлячкі звычайна з'яўляюцца прыкладна на месяц раней. Але народны каляндар, ну так, сапраўды, не каляндар энтамолага. Ну вот, я і кажу, што такой дробязю не варта псаваць легенду. Нармальны чалавек такога не будзе рабіць, толькі энтамолаг. У старых лясах, дзе шмат мёртвай драўніны і складанае біяразнастайнае асяроддзе, грыбніца часам выпраменьвае вельмі слабае зялёнае святло. Здаецца, нібы дрэва свеціцца знутры. Гэтую з'яву нават у перакладзе з англійскай называюць «foxfire» ці «лісі агонь». У Еўропе яе апісвалі яшчэ некалькі стагоддзяў таму. Уначы трухлявы пень мог свеціцца так, нібы нехта пакінуў у лесе ліхтар. Небяспечны трухлявы пень. І гэта яшчэ не ўсё. Так, пайшло, ну. Балоты таксама ўмеюць здзіўляць. Вось глядзі, ёсць так званыя блукаючыя агні. І сёння гэта рэдкая з'ява, а стагоддзямі людзі лічылі, што гэта душы, духі ці нехта, хто вельмі хоча, каб ты сышоў са сцежкі. У беларускіх павер'ях іх нават называлі блуднымі агнямі, бо яны нібыта не проста свяціліся, а вадзілі чалавека кругамі, пакуль той гэту самую сцежку ты і не губляў. Дарэчы, у беларускіх павер'ях для гэтага нават асобнае слова ёсць блуд. І не абавязкова істота, часам проста такі стан, калі лес раптам перастае быць знаёмым. Вось гэта адчуванне, калі ты ўжо не пазнаеш лес,
Між іншым, кожны, хто хоць раз збіраў ягады, зараз вельмі добра зразумее. Але сучасная навука прапануе некалькі тлумачэнняў. Адно з іх самаўзгаранне газаў, якія ўтвараюцца ў тарфяніках, метану, фасфіну, дыфасфіну. Іншае тлумачэнне мікраразрады паміж зараджанымі бурбалкамі метану. Фактычна такія вельмі маленькія маланкі, штосьці такое, можна сказаць. То бок нашыя продкі, магчыма, і не памыляліся, і там, дзе яны бачылі чараўніцтва, мы сёння бачым хімію, энтамалогію і трошачку фізікі. Навукоўцы з універсітэта Брытанскай Калумбіі ў Канадзе выявілі, што дрэвы і іншыя расліны ў лесе звязаныя паміж сабой падземнай сеткай грыбных нітак, мікарызы грыбоў. Гэта сетка дазваляе дрэвам мець зносіны і перадаваць адзін аднаму вуглярод, пажыўныя рэчывы і ваду. А вялікія дрэвы дапамагаюць выжыць меншым. Некаторыя расліны ў стане распазнаваць гукі з навакольнага асяроддзя, прынамсі важныя для іх выжывання. Устаноўлена, што гукавыя вібрацыі дапамагаюць засекчы крыніцу вады, нават калі ўзровень вільготнасці глебы нізкі. Карані расліны адчуваюць, ці цячэ вада побач, і калі так, то ў якім баку. І пра тое, як нашы продкі бачылі гэтую ноч, мы сёння пагаворым з Аленай Ляшкевіч. Алена, прывітанне. Прывітанне. Для пачатку раскажы, калі ласка, хто ты, чым займаешся і які твой самы першы ўспамін пра купальня. Я фальклорыстка, кандыдат філалагічных навук, займалася каляндарнымі святамі ў Беларусі. Вось выдала зборнік матэрыялаў пра масленіцу, серія беларуская народная творчасць. Займалася трошку іншымі святамі. Ездзіла, ў прынцыпе, па ўсёй Беларусі. І вось другая ў мяне кніжачка, гэта традыцыйны каляндар, там пра ўсе каляндарныя святы, мае назіранне, прыкладна з 2016 года до 2020 вось адбывалася ў Беларусі, што святкавалася ў жывой традыцыі. Мой першы ўспамін пра купальня. Ну, мяне бабуля з дзедам жылі ў Клічаве, таму у нас там рабіліся такія праз клубную культурніцкую сістэму купалі, гарадскія, можна сказаць. Ну, тады яшчэ Клічаў быў гарадскім пасёлкам, не горадам у маім дзяцінстве. Вось, ну, там над рекой, над Ольсай нейкія такія народныя гулянні праходзілі. Ну, вот у мяне з дзяцінства было такое разуменне, што вось купальская ноч, ну, так званая праваслаўная купалі, конечно, з 6 на 7 ліпеня, не па сонцы тады яшчэ. Я думала, што святкуецца, што вось гэта ноч, калі, ну, як бы так, нармальныя людзі не сядзяць дома, то бок калі ты ўжо такі падлетак, вось, у цябе ёсць там нейкія сябры, то вот вы з імі ідзіце, дзесьці там гуляеце, нейкія там, не ведаю, там пераносіце платы, нешта там хуліганіце трошку. Платы пераносіце? Куды? Ну, так, ну, кудысьці вот як бы, што ў аднаго гаспадара скрадаецца, да другога пераносіцца, ці нейкія такія вось, ну, вялікія прадметы таксама. Ну, і вось гэта я з дзяцінства як бы, ну, ведала такой вот штодзённай культуры, ну, а потым ужо калі як фальклорыстка гэтым займалася, то так званае рытуальнае бесчынства вывучала ўжо прафесійна, ну і вот ужо бачыла, што яны могуць адбывацца на розныя святы, вось у тым ліку на каляды. Скажы, калі ласка, Алена, што мае агульнага купальня з экалогіяй альбо беражлівым стаўленнем да прыроды? Ну, тут хутчэй такое, мне здаецца, такі як бы погляд на прыроду, больш такі вось, ну, калі прырода так адухаўляецца, вось ёсць нейкія павер'і, якія актуалізуюцца на купалле, такія як бы, ну, вось веды пра прыроду. Ну, трэба разумець, што гэта, ну, не заўсёды рацыянальныя веды, ну, што ў традыцыйнай культуры ўвогуле не вельмі працуе вось гэты падзел на рацыянальнае і міфалагічнае. Ну, і то бок купальскі час – гэта час буяння расліннасці, зёлкі ў першую чаргу уваходзяць у такі свой, ну, вот, найбольшы пік, то бок іх трэба збіраць, так, вот, каб потым як бы цэлы год дапамога іх лікавацца. Вось, і тут ёсць як бы, ну, такі практычны аспект, што сапраўды вось, ну, купальскі час як бы такі вось, ну, пік такі, да, як бы вось, ну, біялагічнай актыўнасці. Ну, і таксама вось гэты міфалагічны погляд, што вот гэты момант, калі сонца вось найвышэй над гарызонтам, значыцца, вось яго сіла ў раслінах застаецца. Ну, і зёлкі часта асвячалі на купалле, вось асабліва католікі ў касцёле. Кветкі, зёлкі
у вянкі, ну вот на галовы так дзяўчаты сабе плелі. Ну хаця зноў жа такі вянкі маглі на розныя святы вясновыя, летнія з'яўляцца, але вот ну у тым ліку на купалля. То бок ну гэта ўсё праявы вось такога культу расліннасці. Але ну былі таксама павер'і, якія ну складана ўвязаць з нейкімі рацыянальнымі ведамі, ну што вот купальская ноч гэта такая ноч асаблівая, ноч чароўная, і вось у гэтую ноч нават вось дрэвы нібыта маглі пераходзіць з месца на месца. Маглі як бы размаўляць, і вось чалавек у гэтую ноч мог набыць такую ўласцівасць разумець мову раслін і жывёл. То бок вось ну у цябе, напрыклад, у хляве свінка, яна як бы цэлы год свінка, а тут у купальскую ноч ты раптам разумееш, што ж яна пра цябе думае, як пра гаспадара, так? Што думае пра цябе твой будучы кумпяк? Ну, што таго. Вось. Ну і некаторых як бы лакальных традыцыях былі павер'і, што гэта ну проста па змоўчанні, як бы вот так ну чалавек разумее, а былі павер'і, што для таго, каб разумець вось у гэтую ноч мову жывёл раслін, чалавеку трэба было альбо знайсці, альбо выпадкова неяк атрымаць папараць кветку. Ну зноў жа такі папараць гэта у нас расліна, якая размнажаецца спорамі, яна як бы не квітнее, ну як бы ў прыродзе, так. Але вось ну былі вось павер'і ў беларусаў, што вось у купальскую ноч усё ж такі квітнее, і вось хто знойдзе гэту папараць кветку, вось ён будзе шчаслівы, ён будзе заможны, ён набывае ўласцівасці бачыць скарбы, якія схаваныя пад зямлёй, і вось у тым ліку ўласцівасці вось разумець мову жывёл і раслін. Ёсць таксама вось ну такія казкі, былічкі, расповеды, што вось ну чалавек, напрыклад, пайшоў у лес у купальскую ноч, і проста таму гэтая папараць кветка трапіла ў лапаць. Ён нават не бачыў, не разумеў. Вось, і вот ён як бы так з ёй хадзіў, усё вот бачыў усе гэтыя дзівы, разумеў мову раслін, бачыў скарбы, а потым ну неяк альбо згубіў кветку, альбо нехта ў яго як бы ну падмануў, выпрасіў, каб ён яе аддаў, ён не разумеў каштоўнасці. Вось, ну аддаў ужо страціў такія чароўныя ўласцівасці. І ну гэта такая, можа быць, ну можна па-рознаму інтэрпрэтаваць гэта павер'е, ну вось у тым ліку, што вось гэта такое ну мара, шчасце, вось якога як бы ну напэўна немагчыма дасягнуць вось звычайнаму чалавеку, але вось ну чалавек заўсёды імкнецца, шукае. Вось ёсць такая метафора шукаць папараць кветку, то бок ну вот калі моладзь святкуе купалле, і тут кажуць ну пойдзем пашукаем папараць кветку. Вось, ну легенда пра расліну Іван ды Мар'я. Народная назва гэтай расліны яшчэ можа быць браткі, напрыклад. Гэта вось кветачка, якая як бы вось ну на адным сцябле мае кветкі рознага колеру, звычайна жоўтая і фіялетавая, альбо жоўтая і сіняя. І вось і пра гэтую кветку таксама расказваюць легенды, спяваюць у песнях, што нібыта гэта былі вось брат з сястрой, блізнюкі, разлучаныя ў дзяцінстве, і вось потым яны, значыцца, дарослымі сустракаюцца, закохваюцца, ну і потым аказваецца, што яны брат і сястра, нейкім чынам гэта высвятляецца, і вось яны вырашаюць з горя, што вось яны ну не могуць быць разам, інцэст усё ж такі недапушчальны, ну альбо ўжо як бы нешта адбылося, яны як бы раптам разумеюць, што яны нарабілі, альбо утапіцца, ну альбо вот абарочваюцца гэтай кветкай. У мяне пытанне яшчэ пра адзін аспект. Вось калі апісваюць папараць кветку, то кажуць, што яна свеціцца. Наколькі важная ў кантэксце купалля вось эта парадыгма нейкага містычнага святла? Ну вот наконт таго, што свеціцца, зноў жа такі, ну вот ёсць спробы патлумачыць як бы народная легенда неяк рацыянальна. Я чула такую версію, што ёсць віды папараці, вот у якіх свецяцца споры, і вось яны менавіта вось прыкладна ў купальскі час, значыцца, вось могуць даваць гэтае вось святло, і можа быць, гэта стала падставай вось гэтага павер'я. Ну зноў жа тут як бы ну у фалькларыстаў вот стаўленне такіх рацыянальных тлумачэнняў, оно такое як бы ну палка такая трошки на два канцы, што з аднаго боку ну цікава, а з другога боку ну ўсё ж такі лічыцца, што прыярытэт такога міфалагічнага мыслення, якое наадварот потым тлумачыць ужо ну вот з'явы вось такія фізічныя. Ну хаця можа быць і наадварот, як бы базіс ці надбудова, альбо надбудова ці базіс, што тут першасна, яйка ці курка, такое, канешне, пытанне. Але ўвогуле вот вагонь, містычны вагонь, то бок вот вогнішчы, сонца, якое вот у зеніце ў гэты час, канешне, гэта вельмі важныя сімвалы для купальскага часу.
То бок вот там містэрыя вады і вагню, так што вот як бы танчым вакол вогнішча, потым купаемся. Пачатку ты казала пра пераход рытуальных бясчынстваў з містычнай сферы купальля ў штодзённае жыццё. Так? Ёсць вот у свядомасці ў некаторых лакальных культурах нават дасюль, што вот гэтая ноч, яна вот як бы на нешта такое, у тым ліку на нешта такое прызначана, што вот нешта трэба такое вырабіць. Ці ты бачыш пераход нейкіх практык, ідэй наконт купальня ў штодзённае ўжо сучаснае жыццё? То бок, у прыватнасці я хацела спытаць пра парадыгму нейкай пашаны прыроды, але магчыма штосьці яшчэ. Я б сказала, што просто это ўсё ж такі оно на сімвалічным такім узроўні застаецца. Вот па ўсім свеце зараз беларускія дыаспоры спрабуюць адзначаць дні беларускай культуры і вот іх прывязаць менавіта альбо вось да гэтага праваслаўнага купальля, так вот 6-7 ліпеня, плюс там дзень народзінаў янкі Купалы у гэтыя дні, то бок гэтыя ўсе сэнсы разам сабраць і вось неяк так абгрунтаваць. Але вот менавіта ў такім аспекце шанавання прыроды складана мне нешта сказаць. Вот у вёсках часта прынята там, не ведаю, пакрышкі было паліць вот ужо ў другой палове 20 стагоддзя. Цяпер ад гэтага паступова адыходзяць, ўжо ёсць свядомасць, што гэта не вельмі добра для прыроды. Але ўвогуле зноў жа такі ў традыцыйнай культуры вот усе рытуальныя вогнішчы, у прынцыпе, на любое свята, вось у тым ліку на купалле і на масленку таксама, часамі на Вялікдзень, гэта магчымасць спаліць старызну нейкую. Вось, то бок, сімвалічна пазбавіцца вось ад старога, напрыклад, каляндарнага перыяда, каб вось такой у стане такой рытуальнай чысціні, так, сустрэць вот наступны перыяд. Вось, і то бок не проста вот пазбавіцца, выкінуць кудысьці вот тыя ж старыя колы, напрыклад, так, а вось іх на купалле, значыцца, запаліць і вот спусціць з гары, то бок вот коціцца сонца, коціцца кола, а яшчэ да таго ж вот мы ж ад яго яшчэ і пазбаўляемся. Дзякуй, Алена. Дарагія сябры, з намі была Алена Ляшкевіч. Што, сёння у нас быў выпуск пра тагасветныя сілы, пра начныя агні і нават пра трухлявы пень. І яшчэ пра батаніку, лекавыя зёлкі, народныя веды і пра тое, што некаторыя расліны, якія нашы продкі шукалі на купалле, сёння ўжо, на жаль, пад аховай знаходзяцца. І калі ў купальскую ноч недзе ў траве раптам запаліцца агеньчык, не спяшайцеся выбіраць паміж цудам і навукай. Бо часам гэта адно і тое ж. А цяпер пішыце ў каментарах, як вы адзначаеце купалле і калі менавіта 21 чэрвеня ці 6 ліпеня. Мы будзем чакаць вашых каментароў, абавязкова ўсе прачытаем, адкажам і, як заўсёды, беражыце сябе. І не згубіцеся ў купальскую ноч. Да сустрэчы ў наступным выпуску.